А як да вас гэты статут отец трапіў, калі? Гэта ўжо між іншым нам перадалі з Амерыкі беларусы некаторыя. Якого гэта года выдання? Ну, гэта, відаць, это уже паводле мовы, як я глянуў, напэўна, ён лічыцца 1588 год, а там іх аж 4 разы перавыдавалася. 3 перавыданні было? Было 88, 94, 1594, 2 разы, здаецца, гэта другое ці трэцяе выданне. Але лічыцца 1588 года. І ён не поўны, між іншым, тут, відаць, уже пашкоджаны, стронах партковых няма. Некалі належаў беларускаму віцебскаму этнографу Сапунову. Ён належаў вось гэты, менавіта гэты асобнік, так? Гэта асобнік, так, ага. Ось тут нават яго недзе ёсць. Я уже забыўся, дзе. Не могу нават і знайсці. Статут Великого князства Литовского. Треба ўсё так пераглядзець, правда? Тут недзе была печатка Сапунова, я уже теперь не могу знайсці яго. Так что не поўны, значыцца, гэты. А і паколькі кніга рэдкая і адзіная, то магчыма такая. Вы казалі, што нават літоўцы звярталіся да вас, так? У якім сэнсе? Ну, хацелі паглядзець, маўляў, вось тут. Паглядзець, так, яны прыходзілі глядзець, безумоўна глядзець. Так яны чытаць не маглі, бо не разумелі нічога. І я заўсёды, у мяне адзін аргумент, калі ласка, тады вось пашліце, сказаць, чытайце. І што яны, як яны рэагавалі? Ну, не, мы не можем читать мову, она теперь уже изменена, и так далее. Так, ну, але кажу, я могу читать, и разумею нават. Так что вось. Отец, як вы вось, прачытаўшы навіну пра тое, што Беларусь вярнулася, першае выданне хаця б? Дзякуй Богу за гэта, нарэшце, нешта зразу, што нашы скарбы вяртаюцца дамоў, разумееце, туды, дзе ім трэба быць. Так, ясна. Бо яны па ўсім свеце параскіданы, нашы скарбы. Я і сапраўды трэба быць удзячным людзям, якія памаглі, што далі дапамогу грашовую, каб выкупіць гэту рэч. Адзінае, што могу сказаць. Отец, вось гэты статут, гэта не адзіная спадчына ВКЛ, якая ёсць у вас. Што яшчэ складае асноўную частку калекцыі менавіта перыяда ВКЛ? Это мапы, я ведаю? Ну, ёсць мапы, ёсць выданні рэлігійныя некаторыя, віленскае выданне, безумоўна, так заўсёды, які выдавалі. Так што там фрагменты Бібліі скарыны таксама ёсць, ну, это ўсё. Так што збіралі мы на міграцыі колькі маглі, што было магчымае.